За апошнія 4 месяцы больш за 1400 беларусаў пакаралі за падзеж жывёлы. Колькасць рэпрэсаваных апублікавала выданне «Зеркала», у рэдакцыю якой пры дапамозе Белполу трапіў закрыты ліст камітэту дзяржкантролю. Сярод затрыманых 30 старшыняў райвыканкамаў і 55 намеснікаў у пытаннях сельскай гаспадаркі. Супраць 378 з агульнай колькасці прыцягнутых да адказнасці за утойванне падзяжу асобаў распачалі крымінальныя справы. З дакументу вынікае, што Лукашенка даў загад пакараць вінаватых у сітуацыі з быдлам яшчэ 15 траўня, а справаздачу на контррэпрэсію атрымаў роўна праз 10 дзён. І таму, калі 29 траўня дыктатар запатрабаваў ад КДК і Генеральнай пракуратуры пасадзіць вінаватых за гістарычны паморак жывёлы, гэта было нішто іншае, як гульня на публіку. А председатель комитета госконтроля, генеральный прокурор, который контролирует эти вопросы, доложит, сколько посадили за это.